Большасць апытаных беларусаў вінавацяць Лукашэнку ў гвалце пасля 2020 году. Такіх 80%. Толькі 1% пацярпелых ад рэпрэсій гатовыя ўсё забыць. Да такіх высноваў прыйшлі праваабаронцы вясны і даследчыкі міжнароднага камітэту расследавання катавання ў Беларуси. Яны вывучылі паказанні амаль 600 чалавек, якія пакінулі Беларусь праз рэпрэсіі. Сярод вінаватых, акрамя Лукашэнкі, апытаныя называлі беларускія суды, генералу сілавога блоку, пракуратуру, следчы камітэт, супрацоўнікаў ІЧУ, СІЗА і іншых. Большасць рэпрэсаваных беларусаў выказаліся за тое, каб ступень віны гэтых людзей вызначаў суд. Былі і тыя, хто лічыць справядлівым для вінаватых у рэпрэсіях нават смяротнае пакаранне і дэпартацыю. Гэта 9% і 2% адпаведна. Ступень адказнасці, на думку апытаных, павінен вызначаць міжнародны трыбунал для Беларусі, які трэба арганізаваць ужо цяпер. Апытаныя лічаць неабходнай матэрыяльную кампенсацыю шкоду тым, хто зазнаў катаванне і жорсткае абыходжанне, а таксама медычную і псіхалагічную рэабілітацыю пацярпелых, публічнае вяртанне добрага імя, прабачэнне перад імі ад імя дзяржавы. Толькі за лістапад 2024 году праваабаронцы зафіксавалі 671 факт палітычна матываваных рэпрэсіяў у Беларусі. Рэальная лічба можа быць у разы большай. У параўнанні з кастрычнікам колькасць выпадкаў вырасла амаль удвая, у параўнанні з чэрвенем утрая. Цяпер за кратамі ў Беларусі знаходзяцца 1283 палітычныя зняволеныя.